Які план падрыхтаваў Александр Лукашенко на выпадак масавых пратэстаў пасля выбараў? Як перашкодзіць у рэалізацыі ягонага сцэнару? Навошта ў Беларусь прыехалі расійскія найміты, якую ролю ім адвялі? Мяне зовут Сергей Пеляса, я журналіст, рэдактар міжнароднай аналітычнай праграмы «Прасвет», палітычны каментатар на Белсаце. Вось ужо некалькі дзён я аналізую сітуацыю з вагнераўцамі і сцэнары развіцця падзеяў у дзень выбараў прэзідэнта Беларусі ды пасля яго. Пачалося з таго, што я атрымаў інсайдерскую інфармацыю, якая хутчэй за ўсё паходзіць ад беларускіх сілавікоў, як былых, так і дзейсных. Яна дазваляе мне з вялікай верагоднасцю сцвярджаць, навошта вагнераўцы прыехалі ў Беларусь і што запланаваў Лукашенко на выпадак масавых пратэстаў. Вынікі яе аналізу я прадстаўлю вашай увазе. Я прапаную рэйтынг сцэнароў, варыянтаў гісторыі з расійскімі наймітамі ў Беларусі ў галоўнай ролі. Давайте пачнем ад найменш верагодных і скончым на самым рэальным. Итак, гісторыя апублікаваная расійскай камсамольскай праўдай і распаўсюджаная пазней шматлікімі маскоўскімі медыямі. Гэта аўтсайдер майго спісу. Нумар 5. Украінскія шпіёны зарганізавалі складаную шматхадовачку, у выніку якой расійскія найміты, як кацяняты, аказаліся ў кіпцюрах беларускага КДБ. Усё гэта зроблена дзеля таго, каб пасварыць Беларусь і Расію, нібыта. По-мойму, гэтая версія не вытрымлівае ніякай крытыкі, не варта на ёй спыняцца даўжэй. Нумар 4. Расейцы рукамі баевікоў вагнераўцаў планавалі фізічна ліквідаваць Александра Лукашенку. Гэтую версію агучыў для украінскага тэлеканалу «Эспрэса» расійскі апазіцыянер-публіцыст Андрей Пянковскі, які жыве ў ЗША. Ён правёў аналогію з забойствам Хафізулы Аміна, кіраўніка Дэмакратычнай Рэспублікі Афганістан, у 1979 годзе. Тады савецкія спецслужбы штурмам узялі палац у Кабуле, у якім знаходзіўся кіраўнік Афганістану, забілі яго разам з 5гадовым сынам. У суме ў выніку аперацыі загінула каля 200 асобаў. Версію о планах ліквідацыі Лукашэнкі вагнераўцамі агучыў таксама беларускі блогер Денис Івашын, які звязаны з украінскім сайтам «Інформнапалм». Ён падкрэсліў, што адлегласць паміж месцам затрымання расейцаў у санаторыі «Беларусачка» ў Ждановічах і Драздамі, адной з рэзідэнцыяў Александра Лукашэнкі, каля 5 кіламетраў. І ў асноўным гэта лес. Адлегласць да іншых месцаў, якія наведвае кіраўнік Беларусі, таксама невялікая, што і дае падставу для разгляду такой версіі. Я стаўлюся да гэтай версіі даволі скептычна, бо расейцы дзейнічалі надта адкрыта, нахабна, непрафесійна для такой складанай аперацыі, усё-такі на чужой тэрыторыі. Верагоднасць такога варыянту малая, хаця цалкам яго адкінуць нельга. Цяпер трэцяе месца. Афіцыйны варыянт следчага камітэту. Паводле следчых, Менск быў канцевой кропкай падарожжа вагнераўцаў. Яны не ляцелі транзітам у трэцюю краіну з Расіі праз Беларусь. Украінскі партал «Інформнапалм» сцвярджае, што наагул расійскія найміты з так званай прыватнай ваеннай кампаніі «Вагнер» такім чынам не перамяшчаюцца. Гэта проксі фармавання генеральнага штабу збройных сіл Расійскай Федэрацыі. І таму ягоныя жаўнеры лётаюць вайсковымі самалётамі проста з Расіі. Цікава, што гэтая інфармацыя беларускіх следчых супярэчыць афіцыйным заявам Крамля. Праз 2 дні пасля затрымання расейцаў у Беларусі першая афіцыйная рэакцыя Масквы стала заява Владимира Пескова, кіраўніка прэсавай службы Владимира Путина. І ён сказаў, што затрыманыя гэта не найміты ваеннай кампаніі, а працаўнікі ахоўнай фірмы і ляцелі транзітам у Стамбул. Гэтая заява не вытрымлівае крытыкі. Па-першае, украінскі бок ужо давёў, што прынамсі частка затрыманых у Беларусі асобаў гэта тэрарысты, якія ўдзельнічалі ў агрэсіі супраць Украіны. А па-другое, Расія і Турцыя выступаюць па двух розных баках узброенага канфлікту, як у Сірыі, так і ў Лівіі. Цяжка сабе ўявіць транзіт праз Стамбул байцоў, якія могуць ваяваць супраць турэцкіх саюзнікаў у паўночна-афрыканскай дзяржаве. Варта нагадаць, што пасля затрымання вагнераўцаў у Беларусі крымінальную справу ўзбудзілі супраць іх па артыкуле 293. Гэта падрыхтоўка да масавых беспарадкаў. Аднак гэтую версію я б цалкам не выключаў. Пытанне ў тым, хто ў такім выпадку замовіў складаную аперацыю, спецслужбы, алігархі ці алігархі і ўвогуле дзеля чаго. Да інфармацыі, агучанай следчым камітэтам, блізкая і наступная версія. Нумар 2. Гэта расійская аперацыя, толькі яе мэта не ліквідаваць Лукашэнку фізічна, а зарганізаваць страляніну падобна як на Майдане. У выніку яе рэалізацыі пралецца кроў, нармалізацыя дачыненняў з Захадам затрымаецца, Беларусь будзе вымушаная пайсці на саступкі Крамлю ў інтэграцыі. Гэтую версію я паставіў на другое месца, аднак усё-такі я скептычна да яе стаўлюся, прынамсі крыху скептычна. Такі сцэнар
Цяжка зарганізаваць і правесці ў Менску ў дзень выбараў. Горад знаходзіцца пад татальным контролем сілавікоў. Я не могу себе уявіць, што ўзброеная група наэмітаў з-за мяжы без згоды уладаў Беларусі аказваецца ў цэнтры падзеяў, страляе па дэманстрантах ці сілавіках і адыходзіць пасля выканання аперацый. Гэта вам не Афрыка. Зрэшты, калі б гэта і быў сцэнар Масквы, то ён ужо праваліўся, прынамсі часткова. Вагнераўцы затрыманыя. Вы скажаце, а як жа тыя, каго яшчэ не знайшлі? Так, таму і канчаткова яе мы не можам адкінуць. У першай і ў асноўнай версіі я спыніўся на гэтак званых масавых беспарадках, якія могуць адбыцца пасля выбараў падрабязней. Нумар 1. Расійская пагроза, анексія, аншлюз амаль што заўтра. Крымскі сцэнар для Беларусі. Апошнія 5 год нас пужалі такой сілавой агрэсіі Крымля супраць сінявокай. Аднак анексія не адбылася. Памятаеце тыя тысячы вагонаў, якія павінны былі расейцы прыехаць на вучэнне Захад-2017 і застацца? Канешне, пагроза суверэнітэту Беларусі з боку Расіі не знікала ніколі, аднак мне падаецца, што ў першую чаргу Крэмль імкнецца ўзмацняць свае ўплывы іншымі сродкамі, не паўадкрытай гібрыднай агрэсіяй, а тым больш неадкрытай агрэсіяй. Зусім не так, як з Украінай. Гэта апошні скрайні варыянт, калі ўжо іншыя не спрацуюць. Тады Крэмль будзе думаць пра яго. Аднак сёння ў першую чаргу Масква ўплывае на Беларусь праз гэтак званыя інтэграцыйныя працэсы, медыяльныя ды эканамічнай залежнасці. Цяпер жа працэс паглыбленай інтэграцыі на паўзе, і падаецца, што Масква чакае на больш спрыяльную сітуацыю. Яна будзе пасля выбараў, калі Лукашенко будзе аслабленым, законнасць ягонай улады будзе пад пытаннем як для саміх беларусаў, так і на захадзе. І тады Крэмль вернецца да інтэграцыі. Аднак для рэжыму Лукашэнка існуе патрэба падтрымаць ідэю пра расійскую пагрозу, сапраўдную ці ўяўную. Маўляў, калі не Лукашенка, то ў Беларусь прыйдзе Пуцін і расійскія танкі будуць стаяць на Нёмане. То бок у вачах захаду і беларускага грамадства трэба падтрымліваць кіраўніка дзяржавы як адзінага гаранта незалежнасці. Менавіта дзеля гэтага і былі патрэбныя вагнераўцы ў Менску. Гэта самае лагічнае тлумачэнне. Яны не збіраліся лецець транзітам праз Беларусь, мы ўжо гэта ведаем, іх мэта Беларусь. Тут трэба пагадзіцца са следчым камітэтам. Зрэшты, як кажуць украінскія крыніцы, вагнераўцы на агул не лётаюць грамадзянскімі рэйсамі праз трэція краіны, пра што я ўжо таксама казаў. Цяпер перад беларускімі следчымі стаіць задача, як звязаць вагнераўцаў з затрыманымі Віктарам Бабарыкам і Сергеем Ціхановскім, каб уся мазаіка склалася. Праз некалькі дзён мы ўбачым, наколькі яны з гэтым справіліся. Памятаем, што затрымалі 33 асобы, а яшчэ больш 100 не затрыманыя. Это азначае, што яны існуючыя, а хутчэй не існуючыя, уяўныя наэміты яшчэ спатрэбяцца. Дзеля чаго? Цяпер падсумаванне і прагноз развіцця падзеяў. І так, 9 жніўня улады настроены дзейнічаць жорстка, што паказалі папярэднія дні. Міліцыя, АМАП, унутраныя войскі не будуць узброеныя, няма такой патрэбы, але ў іх будуць вадамёты. Аднак на межах Менску дыслакуюць часткі сілаў спецыяльных аперацыяў, то бок вайсковы спецназ. Гэта запасны варыянт, калі штосьці пойдзе не так. Недарма ж Лукашенко апошнімі тыднямі аб'ехаў усе брыгады спецназу, усе 3 брыгады спецназу, а таксама гарнізон унутраных войскаў. Што будзе адбывацца? Што можа адбывацца? По-моему, найбольш верагодны сцэнар такі. Вечарам і ў ноч на 10 жніўня будуць дзейнічаць група Альфа КДБ і група сфармаваная з захоўнікаў Лукашэнкі са службы бяспекі прэзідэнта. Гэта самыя лаяльныя і асабіста адданыя кіраўніку Беларусі людзі. Іх задача нанесці раненні амапаўцам. Магчыма, яны выкарыстаюць снайперскую зброю, можа быць і іншы варыянт. Гэта могуць быць дзеянні правакатараў з натоўпу пратэстоўцаў. Тут могуць прымяніць выбух, я думаю, што невялікай сілы, ці можа быць стрэл супраць амапу, прычым не дзеля таго, каб забіць, а папросту стрэліць, трапіць у аўтобус, мікрааўтобус амапаўцаў, можа быць раніць у нагу ці ў руку. Пасля гэтай правакацыі спецназ КДБ Альфа затрымае, а магчыма нават ліквідуе групу наэмітаў. Гэта можа адбыцца, напрыклад, у адным з менскіх гатэляў, па маёй інфармацыі, напрыклад, у гатэлі Еўропа. Гэта і будуць тыя наэміты вагнераўцы, якіх не знайшлі. Пасля гэтага у Лукашэнкі будуць развязаныя рукі, можна ўводзіць надзвычайнае становішча дэ юрэ, ці нават дэ-факта, абмежаваўшы і так абмежаваныя правы беларусаў. Захаду пакажуць доказы ўмешальніцтва Расіі ў беларускія выбары у постаці вагнераўцаў, зноў правядуць паралелі з украінскім майданам. Што ж нам рабіць, каб пазбегнуць гэтага сцэнару? Па-першае, яго абнародаваць і апублікаваць, што я і раблю. Ягоныя аўтары павінны ведаць, што гэта ўжо не таямніца. Яўнасць – гэта наша галоўная зброя, а дакладней шчыт. Па-другое,
Калі людзі выйдуць на пратэст, галоўнае берагчы лідараў, пры умове, што гэтыя лідары будуць. Не дазволіць абезгаловіць акцыю, не даць іх захапіць фізічна. Сілавікі будуць дзейнічаць наступным чынам. Жаўнеры ўнутраных войскаў сфармуюць шыхты са шчытамі і палкамі, яны рушаць на мірных пратэстоўцаў. За імі будзе ісці АМАП, і задача амапаўцаў захапіць лідараў і актывістаў пратэстаў, перецягнуўшы іх на свой бок ланцуга. Такім чынам іх нейтралізаваць. Не дазваляйце гэтага зрабіць. За сіламі войскаў і амапаў будуць стаяць вадамёты. Калі акажацца, што пратэстоўцаў не ўдаецца разагнаць, яны пацясняць міліцыю, тады выкарыстоўваюць вадамёты. Не прабуйце ім супраціўляцца, не кідайце ў іх нічога, таксама як і ў аўтазакі, бо гэта не мае ніякага сэнсу. Убачыце, як пачынае працаваць вадамёт, папросту уцікайце. Адзіная магчымасць супрацьстаяць такой тактыцы – гэта масавасць пратэсту. Калі выйдуць сотні тысяч людзей, 200 тысяч людзей мінімум, сілаў міліцыі не хопіць. Уважліва глядзіце за тым, што адбываецца вакол вас падчас акцыі на вуліцы. Ці ёсць людзі са зброяй, піратэхнікай, газавымі балончыкамі, можа быць, нехта проста выглядае падазрона. Калі вы бачыце такіх людзей, паспрабуйце затрымаць іх і перадаць сілавікам. Калі няма такой магчымасці, паспрабуйце іх зняць на тэлефон. Не можаце, раскажыце пра гэта іншым людзям. Нават закрычыце, правакатары. Не можаце, баіцеся, проста уцікайце. Калі вы плануеце выйсці вечарам у нядзелю на пратэст супраць вынікаў выбараў, выйдзеце ўжо сёння. У суботу ці цягам дня ў нядзелю, то бок заўтра, на разведку, аглядзіце мясцовасць, уявіце сабе, як будуць выглядаць вашы дзеянні і дзеянні сілавікоў. Падумайце пра шляхі адыходу, калі будзе такая патрэба. Беражыце сябе, гэта галоўнае. Яны ведаюць, што мы ведаем пра іх планы. Цяпер гэта ўжо не таямніца. З вами быў Сергей Пеляса. Поспеху. Жыве Беларусь!